О, Боже, вічне і святло, у Тройці маєш ти життя, дай нам любов і щедрий дар, у наших серцях пробивай, у ранку хвалі ми Тебе, и молимся праздному сей. Дозволь нам прийти туди, де Ти сам щастя для святих. Хвала Ісуня, хай завжди, і Сину, і Духу разом з ним. Учитель зноситься від нас, і зараз, і у вічний час. О, Боже, вічне є святло, у Тройці маєш ти життя, дай нам любов і щедрий дар, у наших серцях пробивай, у ранку хвалі ми Тебе, і молимся праздному сей. Дозволь нам прийти туди, де Ти сам щастя для святих. Хвала Ісуня, хай завжди, і Сину, і Духу разом з ним. Учитель зноситься в нас, і зараз, і у вічний час. Амен. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пане з вами. И с Духом Твоим. Збираемся на недельную святую мшу, прагнем просить у Бога допомоги у наших слабостях, молимся о наступных интенциях, просим Божьего благословения на проведение операции для Софии, Зелянко, опеки святого Антония и отца Фабиана, допомоги Святой Богородицы для их худшейшего выздоровления, а так само здоровья для Вячеслава Водчица, Тамары Шпаковской и всех родных семьи Шпаковских. Просим Божьего володарства для Юзефа, Антонины, Станислава Барковских, для Дануты Дубицкой, у всех померлых семей Дубицких и Поздняк, для Виктора и Ивана Демьянков, для Юзефы Колесниковой у 5-ю годовину после смерти. А каб мы могли годно скласти на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Мне Божа, Владыка небесный, Боже, вышел всемогутный, Мне Сыне одинородный, Иису Христе, Мне Божа, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі молиться. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих, и помножаю их дары Своей ласки, как живой верой, надеей и любовью, яны завсёды верно заховывали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги Буття. У тыя дні аб'явіўся пан Абрагаму каля дубоў Мамрэ, калі той сядзеў пры ўваходзе ў шацёр у час дзённай спякоты. Абрагам узняў вочы свае. Вось 3 мужы стаялі насупраць яго. Убачыўшы іх, ён пабег ад уваходу ў шацёр насустрач ім і, пакланіўшыся да зямлі, сказаў: «Пане, калі я знайшоў ласку ў вачах Тваіх, не абмінай свайго слугі. Прынясу крыху вады, і вы абмыйце свае ногі, і адпачніце пад гэтым дрэвам. Я ж прынясу трохі хлеба, і вы падмацуеце сэрцы вашыя, а потым пойдзеце, бо дзеля гэтага праходзіце каля свайго слугі». А яны сказалі: «Зрабі так, як сказаў». Абрагам паспяшыў у шацёр да Сары і сказаў: «Хутчэй замясі 3 саты лепшай мукі і зрабі ляпёшкі». Потым Абрагам пабег да статка і, выбраўшы тоўстае і прыгожае цяля, даў слузе, каб той хутка яго прыгатаваў. Затым узяў масла і малако і прыгатаванае цяля і паставіў перад імі. Сам жа стаяў каля іх пад дрэвам, а яны елі. І спыталіся яго: «Дзе твая жонка Сара?» Ён адказаў: «Вось у шатры». Сказаў яму адзін з іх: «Праз год у той самы час я вярнуся да цябе, а ў Сары, жонкі тваёй, будзе сын». Гэта Слово Божае. Хто може жить у Твоїм шатрі?
поступає беззаганно і здійсняє справедливість, і говорить правду в серці своїм, хто язиком своїм не помовляє. А ніхто може жить у твоїм шатрі, хто не чинить ближньому своєму зла, не узводить поклеп на свого сусіда, хто з погардою глядить на злого, але хвалить тих, хто боїться Пана. А ніхто може жить у твоїм шатрі, хто сребра своє не дає на лихвярство і не приймає подкупу супроть невинного, хто так чинить, не похиснеться ніколи. А ніхто може жить у твоїм шатрі. Читання послання святого апостола Павла до Колощанов. Брати, цяпер я радуюся за вас у цярпеннях і дапаўняю недахоп у маім целе пакута ў Хрыста за ягонае цела, якім ёсць касцёл, слугою якога я стаў паводле дадзенага мне для вас Божага распараджэння, каб выканаць Слова Божае, таямніцу, схаваную ад вякоў і ад пакаленняў, якая цяпер аб'явілася ягоным святым. Ім захацеў Бог адкрыць сярод язычнікаў багацце славы таямніцы гэтай, якою ёсць Христус сярод вас, надзея славы. Яго мы прапаведуем, настаўляючы кожнага чалавека і навучаючы кожнага чалавека ўсялякай мудрасці, каб учыніць кожнага чалавека дасканалым у Хрысце. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Щасливая, хто добрим і чистим серцем заховує Божає Слово і приносить плон у терпливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час прийшов Єсус у одну вёску, і жанчына, якую звалі Марта, прыняла яго. У яе была сястра па імені Марыя, якая села каля ног Езуса і слухала ягоныя словы. Марта ж была занятая многімі паслугамі. Яна, падышоўшы, сказала: «Пане, ці табе ўсё адно, што сястра моя пакінула мяне адну прыслугоўваць? Таму скажы ёй, каб дапамагла мне». Пан жа сказаў ёй у адказ: «Марта, Марта, ты турбуешся і клапоцішся пра многае, а патрэбна толькі адно. Марыя ж выбрала найлепшую частку, якая не адымецца ў яе». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе.
Сёння мы чуем пра два наведванні, два прыходы ў госці. У першым чытанні да Абрагама, які падарожнічае, да яго шатра прыходзяць тры незвычайныя госці. Абрагам, напэўна, знаходзіцца ў збянтэжаным стане, таму што яго жонка пажылая, як ён сам пажылы, не маюць свайго дзіця, свайго нашчадка, якому могуць пакінуць усю сваю маёмасць, перадаць свае каштоўнасці, свой светапогляд, што ў тыя часы азначала адсутнасць Божага благаслаўлення. Але Абрагам не губляе надзеі, ён у спякоту самую сядзіць каля свайго шатра і глядзіць наперад, як бы глядзіць у сваю будучыню з надзеяй і бачыць трох асоб, якіх запрашае зайсці, і прымаючы гэтых падарожнікаў, ён як бы прымае Бога ў свой дом. І яны, гэтыя падарожнікі, абяцаюць, што яго жонка, хоць і састарэлая, будзе мець дзіця праз год. Традыцыя хрысціянская ў гэтых таямнічых асобах бачыць вобраз Святой Тройцы. Тым больш, што Абрагам, калі звяртаецца да іх, то звяртаецца да трох як бы чалавек, але ў адзіночным ліку: «Пане, увайдзі да мяне ў госці». Гэтых трох асоб сімвалічна прадстаўляе на знакамітай сваёй іконе Андрэй Рублёў, дзе малюе трох анёлаў. У гэтых трох анёлах мы бачым тры Божыя асобы, бо там бачна, напрыклад, хто Божы сын, бо ён паказвае на келіх са сваёй крывёю і гэтак далей. Значыць, для нас тут Абрагам прыклад таго, хто не губляе надзею, хто умее спадзявацца на Бога у самых разрастайных абставінах і сочыць за знакамі, якія пасылае яму Бог. Як Абрагам каля шатра у спякотны дзень, у самы як бы неспрыяльную пору дня на пустыні, ён усё адно глядзіць, што адбываецца навокал яго жыцця. І другое наведванне – гэта Jesús з Евангелія, які прыходзіць у Бетанію, якая знаходзілася недалёка ад Иерусаліма. Ён прыходзіць да дзвюх сясцёр Марты і Марыі, да сваіх знаёмых. І калі Марта завіхаецца, каб, магчыма, пачаставаць, добра прыняць шанаванага госця, Марыя сядае каля ног Jesúsa і слухае. І Марта дакарае як бы і Jesúsa, і сваю сястру, што ніхто не звяртае ўвагі на тое, што Марыя не дапамагае. Аднак мы можам распазнаць сябе ў гэтай Марце, якая мае шмат планаў, шмат актыўнасцей, але забывае у адпаведны час спыніцца і паслухаць Бога, з ім паразмаўляць. Jesús не сказаў, што Марта паступіла кепска з-за таго, што хацела дапамагчы і паслужыць, але ён звярнуў ёй увагу, што трэба часамі умець спыніцца. У нас ёсць такая спакуса, як толькі пачынаем маліцца, напрыклад, адразу вспамінаем, што тое не зрабілі, гэтае не зрабілі. І можна адкласці малітву, можна ў нядзелю гэтую сэканоміць гадзіну на святую імшу, заняцца сваімі справамі. Але ці не атрымліваецца так, што калі мы паслухаем Бога і паразмаўляем з ім, то атрымаем ад яго сілу лепш выканаць свае абавязкі, то атрымаем ад яго разуменне, што ў нашым жыцці больш важнае, што не, правільна расставіць свае прыярытэты, атрымаем ад яго таксама
спакой, і ў нас не будзе гэтай турботы і неўпэўненасці. У нас будзе таксама тая надзея, якая была ў Абрагама, што тое, што мы робім, хоць можа розумам і па-чалавечы ўсё кепска, тое, што мы робім з Божай дапамогай і выконваем Божую волю. Хтосьці казаў, што можна, калі мы молімся і прыйшла знянацку нейкая думка, што тое ці іншае не зрабілі, запісаць гэта на паперку, каб потым да гэтага вярнуцца. А некаторыя святыя казалі, што трэба, нават калі мы плануем штосьці, запланаваць у сваім календары спачатку час на малітву, а такой пары, час на імшу у нядзелю і ўрачыстасці, і ўжо потым пасля гэтага планаваць усё іншае. І тады зразумела, што ў прыярытэце ў нас становіцца Бог, і Бог як бы дапамагае нам выконваць таксама ўсё іншае, што мы можам запланаваць. Марта, яна завіхалася каля Езуса, але пра што яна думала? Яна нервавалася і думала пра тое, што не робіць яе сястра. І, можа быць, той выбар, тыя планы, якія мы зрабілі па-за Богам, яны не прыносяць нам шчасця і не прыносяць нам спакою. Нам можа здавацца, што чым больш мы зрабілі, тым лепш, але часамі, калі мы шмат зробім, мы шукаем, і толькі на гэтым будуем сваё жыццё, мы шукаем, што хтосьці нас пахваліць, хтосьці гэта заўважыць, а калі гэтага няма, то мы тады, як Марта, нервуемся, непакоімся, стараемся яшчэ штосьці больш зрабіць, каб нас заўважылі, і зноў нервуемся і непакоімся. І ў нас няма гэтага супакою. У нас няма такога вопыту, што штосьці, якоесьці дабро можна зрабіць так, каб гэта заўважыў толькі Бог. Гэта цяпер вельмі модна у часы, сярод асабліва маладых людзей, у часы сацыяльных сетак. Калі штосьці добрае зрабіць, то каб все пра гэта ведалі, усе гэта убачылі і пахвалілі гэтага чалавека. Але многае робіцца, і найбольш шчырае, напэўна, робіцца так, каб без матывацыі, каб хтосьці гэта заўважыў і за гэта нам падзякаваў. Ці ўмеем мы зрабіць дабро, каб ніхто гэта не заўважыў? Гэта таксама ў многім паказчык, ці ёсць у нас такі ўнутраны спакой, ці ў нас няма такой пастаяннай пагоні за тое, каб хтосьці нас пахваліў, хтосьці нас заўважыў, хтосьці сказаў, што мы на правільным шляху. Самае важнае, каб мы былі на правільным шляху ў вачах Божых. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога.
умацаваныя Духам Святым, узнесем праз Иисуса Христа супольныя молитвы и просьбы до Бога Отца. Молимся за святы Касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молимся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молимся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христус. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа яны чэрпалі з супольнага ўдзелу ў Еўхарыстыі. Цябе просім. Молимся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы задзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Молимся об счастливой операции для Софьи Зелянко. Просим здоровья для Вячеслава Вотчица, Тамары Шпаковской, усіх сям'і Шпаковских. Тебе просим. Молимся за померлых. Просим Божьего володарства для Юзефа, Антонины, Станислава Барковских, для Нануты Дубицкой, для всех померлых семей Дубицких и Поздняк, для Виктора и Ивана Демьянков, для Юзефы Колесниковой у 5-ю годовину после смерти. Тебе просим. Добрый Боже, выслухай наши молитвы праз Христа, Пана нашего. Складаем на алтарь Тебе. С верой и надеждой, Пане, просим, одари любовью, хай душа Тобой живет. Дай познать нам волю Твою, Пане. Хочем жить по воле слов Твоих. Без Тебя мы был мизерный, марный, темры без Тебя блукаем, шлях нам освяти. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Усемогутный Боже, Ты все ахвяры старого заповету заменил один досконалой ахвярой. Прими дары отданных Тебе слугов, як принял дары справедливого Абеля и их освяти. Каб Твое, что кожный из нас склал на хвалу Твою величи, послужило усім на збавление, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим мы до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно, верно и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і звавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва
нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы: Святый, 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 Пан Бог усімагутны, неба і зямля полныя хвалы Тваёй. Госанна на вершинах, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего престя хвалы. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала
праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Уйча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дні наши, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на сябе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Противная хвала, могутность добрыня, благодаря, что створил сусвет, принизившийся мир, и он стался для всех нас, таким малый, як простый хлеб. Погляди, покорный Бог, погляди,
який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, і принеси йому дать сердца своего. Скорейся перед ним, пред Господом твоим, а он благоволит тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто нам всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Наш Пан хлеб небесный, лишь нами живи, и Он сон и надею, и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, как стать нам поживой, дар. Наш Пан добрый пастырь, притулок солым, даели до сила у сердце своим, любовью святою глаголить нам боль, и сум разъясняет надеей светлом. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд, пронеси марши у долину покут, шляхи человеку, как дух
молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, яке Ты узмацнил наисвятейшим сакраментом, и ученик он, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашего. Амин. Святый Архангеле Михаиле, присядьте, калі ласка, паслухаем аб'явы. На гэтым тыдні ў аўторак свята Святой Марыі Магдалены, ў сераду свята Святой Брыгіты, законніцы, апякункі Еўропы, у чацвер святога Шарбеля Маклуфа, прэзбітара, у пятніцу свята святога Якуба Апостала. Таксама ўзгадваем гэты дзень святого Крыштафа, апекуна вадзіцеляў. З гэтай нагоды у наступную нядзелю, 27 ліпеня, пасля кожнай святой імшы будзем асвячаць транспарт. 26 ліпеня ў суботу ўспамін святых Яўхіма і Ганны, бацькоў Панны Марыі. Святая імша ў Стоўбцах у панядзелак, сераду і пятніцу у 19 гадзін, а ўторак і чацвер у 9, у суботу 9 і 19. У нядзелю імша, як звычайна, у Стоўбцах, у Ацэдзе і Жацераве ў 9, у Сверанаве ў 10:30, у Новым Свершні ў 13. Дзякуем за ахвяраванні на патрэбы парафіі. У нядзелю 27 ліпеня валанцёры дабрачыннага таварыства «Карітас» прапануюць адзначыць у парафіі дзень бабуляў і дзядуляў. Пасля святой імшы на 11 гадзін і асвячэння транспартных сродкаў адбудзецца святочная праграма. Усіх шчыра запрашаем. Заахвочваем у нашым ларку набываць літаратуру, часопіс «Аве Марія», дзённік святой Фаўстыны, кнігу «Таинство примирения», молитовники для хворых и для сям'і. Дзякуй за супольную молитву, примите Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит и стережет всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Побияем наш Чудотворца, стал печени оборонца, нам же избавления покажи, край наш от лиха бережи. Побияем наш Чудотворца, стал печени оборонца, нам же избавления покажи, край наш от лиха бережи. Побияем наш Чудотворца, стал печени оборонца, нам же избавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшаючы Слово Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёй апекою дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа праз Хрыста Пана нашага. Амин.
прославлена словами, что почула от анёла, благословленной ты была названа, будь привитана. Тешишься, Панна, ты горами с неба, Бог тебя ими одарил без меры, ласкою сяешь той, что отрывана от Бога Пана. Тябись спровеку для себя он выбрал, как стала Пана на земле святыней. Тяби у неба снес Пана до плоти на трон высокий. Нехай буде прославлений на свете